Ой, толькі настрой сапсаваў. Не буду больш ніколі з гэтымі пазламі гуляць, не буду. О, леп з машынкай. О, там адразу бачыш, куды яна едзе. І што з гэтага атрымаецца. Ой, ну што такое? І машынка туды ж. Гэта ўжо нікуды не варта. Ой, привет, Аня. Топа, что ты на подложе накидал целые горы? А ты чаму не глядзіш, куды ідзеш? Зараз усе мае цацкі пераламаеш. А ты навошта их по ўсім пакоі раскидал? Слухай, Тёма, ты мяне не злуй. Я злую? Да гэта ты мне настрой сапсаваў. Ты першы пачаў мае цацкі таптаць ды ламаць. А ты вырашыў мне настрой сапсаваць, калі ў цябе настрою няма, збірай усё свае цацкі і ідзі як мага далей. Вось яшчэ! Я першы ў пакой прыйшоў. Ты сам ідзі! Ты ідзі сам ідзі! Што за шум, сябры мае, прывітанне? Гэта ўсё ён! Не, гэта Топа да мяне прычапіўся. Гэта Тёма кажа, каб я выходзіў з пакоя. Так, спыніцеся, калі ласка, сябры мае. Я завітаў да вас з добрым настроем, а зараз да мяне ваш дрэнны прычапіўся. І я завітаў да Топа з цудоўным настроем, а да мяне таксама прычапіўся яго дрэнны. Гэта ў мяне быў цудоўны настрой, пакуль гэтыя пазлы не пачалі мне настрой псаваць, а потым яшчэ і машынка. Пачакайце, сябры. Атрымліваецца, што дрэнны настрой да нас па чарзе прычапіўся. О, быццам вірус, ад якога пачынаюць усе чха-а-чха-апчхі. Ой! Ой, трэба з гэтым нешта рабіць. Неабходна адчапіць дрэнны настрой. Ой, Як? Так, у каго якія прапановы? Ну, глядзіце, калі гэты настрой да нас па чарзе чапляўся, значыць, ён быццам нябачнай ніткай нас звязвае. Так, а з ніткай мы што зможам зрабіць? Нажніцамі разрэзаць і ўсё. Дык што, паспрабуем нябачнымі нажніцамі разрэзаць нітку дрэннага настрою? Давайце. Ну як? Настрой палепшыўся? Але трэба яшчэ які-небудзь спосаб паспрабаваць. Якія будуць прапановы? Можна дрэнны настрой венікам з нашага пакоя вымесціць. Так, ладно. Паспрабуем. Опа, давайте. Ось так. Ой, весело. Ось такой. Думаю, что наш дрэнны настрой побег далёка-далёка, толькі пяткі ягоныя блішчаць. Нават з нашага двара збег. Так, а цяпер трэба зрабіць так, каб ён ніколі да нас не чапляўся. О, а давайте моцную ахову паставіць. Ці самі па чарзе на варце стаяць будзем. Ці проста забаронім уваходзіць у пакой усім без усмешак, раззлаванымі ці з крыўдай. Ну тады трэба намаляваць папярэджанне і на самым бачным месцы павесіць. А я ведаю, якое яно павінна быць. Намалюем разам. Давай. Так, ну што, якія прапановы, што будзем маляваць? Так, вы ведаеце, што усе круглыя знакі яны што-небудзь забараняюць. Ага. Так. Трэба яшчэ і чырвоным усё абвесіць. А, вось гэта ты малайчына, Тёма. А ўнутры што маляваць будзем? А можа, намалюем сумны твары? О, вось гэта. Потым яго абавязкова перакрэслім. О, малайцы. Вось так. Вось такі знак трэба павесіць на самым бачным месцы. І калі ласка, не ўваходзьце ў нашу калыханку без добрага настрою. А глядзіце, дрэнны настрой да нас па чарзе чапляўся, а вось добры ці будзе чапляцца? Так, давайте узгадаем. Спачатку мы пачалі шукаць дрэнны настрой, потым пужаць яго нябачнымі нажніцамі і ўсе разам рассмяяліся. І нават не па чарзе, а ўсе разам. Так, і да якой высновы мы можам прыйсці? А да такое, што цудоўны настрой можна падарыць вялікай кампаніі. І не трэба чакаць сваёй чаргі. Можна атрымаць прыемны настрой адразу. А я ведаю, што паляпшае настрой усім дзеткам. Гэта мультфільм
ці что-нибудь солодкое? Ну, І мені так здається. мультфільм я вам обяцаю, а ось наконт солодкага треба попитатися дозволу у ваших батьків. Ну, давайте тады мультфильм будем глядеть и зараз же. Давайте. Здорово. Нестор, Оу. а солодкое будет? Обов'язково. А якое? Ну, калі вы зараз хуценька пазбіраеце ўсе свае цацкі, памыйце тварыкі, пачысціце зубкі, я абяцаю вам салодкія сны. Ну, тады я побег. І я так само. Так, вось хітруны. Цікавых прыгод у снах, маленькія. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.